Як у Беларусі адрэагавалі на збіццё расійскіх дронаў у Гомлі? Гэты факт пацвердзіла Міністэрства абароны, аднак не паведаміла, якой краіне яны належалі. Прапагандысты заклікалі беларусаў маўчаць і не панікаваць. Рыгор Азаронак напісаў: «Любая інфармацыя экстрэмістам – тэрмін». Ягоны калега Александр Шпакоўскі абвінаваціў чамусьці ўкраіну ў чарговай узброенай правакацыі. Дзяржаўныя медыя распаўсюдзілі заяву Мінабароны і каротка паведамілі, што ў выніку падзення меркавана збітага беспілотніка загарэўся склад. Калі там з Украіны лецелі, казалі, што гэта украінскія. Калі там мінулым годам польскі верталёт заляцеў на тэрыторыю Беларусі, адразу казалі, што гэта польскі. А цяпер вось некія невядомыя раптам чагосьці заляцелі. Беспілотнікі сталі часта залятаць на тэрыторыю Беларусі з ліпеня 24-го году. Першы раз беларуская авіацыя збіла шахеды 29 жніўня, паводле тэлеграм-каналу «Беларускі гаюн».